Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры, пятніца, 12:00 па беларускім часе. Александр Кнырович, блогер і ў мінулым палітык нашай студыі. Можа, ў будучыні, Павел. Ці бываюць, Александр, былыя палітыкі? Вот я думаю. Ну, добра. І шмат якія. Звычайна яны ў свеце, ведаеце, неяк добра зарабляюць, але не ў нашым выпадку. Насамрэч, Александр сёння нават блогер на канікулах, таму што у яго ёсць уласны YouTube-канал, які так і называецца «Кнырович звычайна». Кожны тыдзень там выходзіць нейкае ёмістае, сціслае відэа, прысвечанае нейкай з'яве беларускай ці суседняй, ці пра дальнюю дугу якую-небудзь, калі пра гэта ёсць навінавыя нагоды, да. А сёння, не сёння, ну, нейкі бліжэйшы час на гэтым тыдні, да, вот ёсць канікулы ніякага. Толькі адзін тыдзень. Адзін тыдзень, сябры. Калі вам давядзецца задавольвацца старымі відэа з YouTube-канала Кнырович. Ну, а на Еўрарадыё мы, як звычайна, працуем сёння для вас. Так, нагадваю, што стрым жывы. Дзеліцеся, калі ласка, уражаннямі, меркаваннямі. Задавайце пытанні ў чаце трансляцыі. Стаўце лайкі. Чым больш лайкаў, тым больш гледачоў. Чым больш гледачоў, тым лепш. Тым бліжэй перамены. Да. Александр, ну вы звярнулі маю ўвагу на аграхолдынг Купалаўскі. Так. Это, атрымліваецца, нейкая гаспадарка узорна-паказальная. Конечно, да? Конечно. Павел, але давайте для наших глядачей, магчыма, зробім нейкі такі анонс, аб чым сёння цалкам будзе размаўляць. Добра. Я прапанаваў Павлу паразмаўляць пра аграхолдынг Купалаўскай, таму што вам будзе вельмі цікава, што гэта такое за прадпрыемства, яно сапраўды выключнае ў Беларусі. Але што яшчэ ў нас? Што ў нас яшчэ? У нас Лукашенко чарговы раз хоча, каб не пусцела беларуская земля. Можа, вяртаць каго збіраецца? Вот глядзіце, вот ён так і сказаў Шавкату Мирзиёеву, прэзідэнту Узбекістана, што і я, дарэчы, здзівіўся, калі пачуў. Это фактычна прызнанне того, што беларуская земля, сябры, пусцее. Ай-яй-яй. Что здарылася, да, і хто это зрабіў? Но нет, мы далей не пачулі пра тое, што, можа быць, рэпрэсіі скончыць, можа быць, прапанаваць што-небудзь беларусам, якія з'ехалі з краіны. Не. Цяпер узбекі на парадку дня, і Лукашенко прапануе ім пераязджаць у Беларусь з сем'ямі. Пра гэта таксама пагаворым крыху пазней. Александр, што за канцэпцыя 5 беларусяў? Ну, гэта, напэўна, будзе трэцяя тэма нашай размовы. Гэта тое, ведаеце, вось пра Купалаўскае і пра 5 Беларусі, гэта тое, што я не было жаданне зрабіць відэо, і калі б і выходзілі на гэтым тыдні відэо, яны былі менавіта пра гэта, магчыма, будуць на наступным тыдні. Ну, вось у нас існуе у нас 5 канцэпцый. 5 канцэпцый. Я лічыў 5 канцэпцый, ведаеце, магчыма, у вас будзе болей ці меней. Ну, это канцэпцыі чаго? Это канцэпцыі того, як будзе развіцця Беларусі. Конечно. Не, ну, мяркуючы па тым, што беларуская земля пусцее, а таксама па свежых даных па каэфіцыентах нараджальнасці, якія мы сёння закранём, гадоў праз 50 будзе пара мільёнаў беларусаў жыць на гэтай тэрыторыі. Ну, кучкавацца будуць у раёне Мінска, да, в Мінскай вобласці, карацей, сцягнуцца все вот так вот. Ну, да, і гэта, конечно, вельмі сумна, але, спадзяюся, Александр, нейкія іншыя. Там ёсць 5 канцэпцый больш аптымістычных. Ну, вось пра гэта, сябры, сёння і пагаворым. Ну, і паўтаруся, калі ёсць ваши пытанні нейкія, таксама, канешне ж, на іх адкажам. З чаго пачнем? З Купалаўскага. Ведаеце, на мінулым тыдні у нас была наступная нарада у Лукашэнкі, на якой ён зноў кагосьці разносіў, і ў тым ліку гэта Купалаўская. Наконт таго, што, слухайце, ну мы кіруем. Вось ужо быў антыкрызісны план, а гэта менавіта тая гаспадарка, куды ён прыехаў, калісьці пабачыў абасратых кароў. Гэта менавіта было там. Это з некага мінулага жыцця. Так. Конечно, вот эти абосраныя каровы, яны застаюцца недзе ў свядомасці, да, але, ну, это было... Так. 7 гадоў таму, можа быць. 18-19 год. Можа, ну, давно. Але ж, как бы, быў антыкрызісны план. І менавіта зноў па Купалаўскаму. Там 1,5 гады таму ён туды ездзіў. І вось усё гэта яны танчылі вакол чаго? Трэба памятаць гісторыю. 2016 год,
і Лукашенко, прыязджаючы ў Шклоўскі раён, ну, адказваючы на чыюсьці прапанову, кажа, так, давайте зробім холдинг паказальны. Вось то, як павінна працаваць сельская гаспадарка ў 21 стагоддзі. Давайте зробім у нас тут некалькі гаспадарак аб'ядзінім у адзін мощны агрохолдинг і пакажам усяму свету, што мы можам. Я не перабольшваю, гэта менавіта так было. Пачалі ў 16 годзе. Аб'ядналіся, там, що, Шапуцін дзесьці побач стаяў, мне падаецца. В 17 годзе зарэгістравалі холдинг. В 18 годзе пачалі з таго, што першы дырэктар холдинга быў знайдзен павешаны ў лесе на свой дзень раждзення. Вось так пачалася праца холдинга в 18 годзе. У 19 годзе, напэўна, былі тыя самыя каровы. У 20 годзе была справаздача КГК аб тым, што там бардак абсалютны. Вось 2 гады таму ён туды з'ездзіў, знайшоў тое, што знайшоў у сваім асабістам, таму што гэты холдинг быў падкіраваны менавіта ўправ дзеламі прэзідэнта. Гэта яго асабісты холдинг. Вот. Гэта яго асабістае прадпрыемства. І зараз была нарада, дзе было сказано, 200 мільёнаў за 1,5 гады было всунуто, падзеж жывёлы павялічыўся на 25%. Вады няма, прадпрыемства не гатовыя да ўборачні. А у чым, цымуска, як кажуць в іншых месцах, у чым прыкол? Калі ты глядзіш на Лукашенку, глядзіш, што ён робіць, напрыклад, пачынаючы кіраваць, культурай. Распавядаючы, як трэба здымаць фільмы. Каб быў у нас Голливуд, каб у нас тут Том Круз лётаў па Мінску, так? Ты разумееш, ён дурак дураком. Што ён разумее у кіно? Калі ты глядзіш на нейкі іншы, там, на Акадэмію навук і кажа, вось заўтра мы зробім батарэі, як у Маска, і ўкідвае туды мільёны долараў, ты разумееш, што ён дурак, што ён не разумее, што ён робіць. Но ты же верыш, што хоць сельская гаспадарка, да? Одно место, у якім я разумею. Экс-старшыня Саўгаса Гарадзец, все ж таки ў сельскай гаспадарцы, я вот вашу думку зразумеў, Александр, да? Так. Ладно, там Акадэмія навук, космос, электромобілі, хаця это таксама, ён же прыходзіць і распавядае, як гуляць в футбол, як, да, вот што трэба рабіць, вот дрэваапрацоўку, да, вот зараз там давайте в цемент вальём. Там ён все гэта як спецыяліст, як бы. Далей, чамусьці, я думаю, вы завернёце ў той бок, што далей, чамусьці, калі все это правальваецца, вінават нехта іншы. Чамусьці ўвесь час вінават нехта іншы, да? А тут хто будзе вінаваты? А вот тут, як бы, здаецца... Дзелами прэзідэнта. Вот так, да? Вось, і мало того, да, і мало того, профільныя рэкамендацыі, да, ён же і па адукацыі там сельскагаспадарчая, здаецца, ёсць у яго да Магілёўскага. Да, Гарэцкая сельская акадэмія ў яго. Вось. І то бок ён прыйшоў, расказал, як трэба, влілі. 200 мільёнаў гэта мінімум за апошнія 1,5 гады. Цалкам, я думаю, там будет мільярд. Калі б мы маглі палічыць з 2019, то, в прынцыпе, хутчэй за ўсё было б і больш. Я пэўны, што мільярд быў бы. І вынік... Распускаем прадпрыемства, бо не атрымалася. Не взлетела. Ведаеце, Лукашенко такі стартапер за дзяржаўны кошт, да? Вот у яго ёсць стартаперы, яны як? Слухайте, вы маеце рацыю. Прыдумляюць ідэю, да? Калі глядзець на гэта ўсё са стартаперскай пункту гледжання, так все нормально. Ведаеце, как бы там гэты Эдисон, напэўна, на там 100 нейкая спроба. Хто там лампачку зрабіў, я не памятаю, Эдисон ці не? Накальванне. Я ведаю іншую гісторыю. Вот ёсць такая штука ВД-40. Вядомая, да, чысціць, смазваць, да. Я думаю, што ўсе, у кого ёсць аўтамабіль, велосипед, ведаюць, што такое ВД-40. Так вось гэта ВД-40, таму што это 40-я спроба зрабіць нешта класнае, да? І калі укладаць Лукашенку логіку стартаперства, то ўсё атрымліваецца, нормально. Все як павінна быць. Гэта наступная спроба і калісьці на ВД-40. Зараз мы на на АГ-32. І, магчыма, на АД-40 у нас будзе сусветны прарыў. 10. Дажыць бы. Але, ведаеце, конечно, калі мы пойдзем по гэтай логіцы, то есть одно але.
Але звычайна стартаперскі досвед, ён аплачваецца нейкім вялікім інвестарам, у якога, ведаеце, грошы там на 3 парадка болей, чым у гэтага стартапера, і ён можа себе дазволіць выкідаць грошы. А тут атрымліваецца, што вся гэтая свадьба, яна за кошт беларускіх грамадзян, якія не з'яўляюцца вось гэтымі самымі тоўстымі катамі, тлустымі, якія, наадварот, как бы там на апошнія гэта сама заціснулі свае гэці пасы. Да. Ось. Таму, вось цікава спроба, ведаеце, і яшчэ, што было цікава на мінулым тыдні, трохі аб гэтым жа, але толькі трохі. Не ведаю, з чаго пачаць распавед пра гэтага чалавека. Калісьці Лукашенко быў дырэктарам саўгаса «Гарадзец», і яго был старэйшая эканамістка. Надзея Каткавец. Я ведаю, пра каго збіраешся распавесці. І на гэтым тыдні адбылося вяртанне Надзеі Каткавец у палітычнае поле. Як жа мы маглі прапусціць гэта? Мы не можам гэта прапусціць. Мы віншуем Надзею. Яна, дарэчы, вельмі радая была, што ёй даручылі зноў важную палітычную справу. Павел, вы мне адкажыце. Вось чалавек спаліў мінімум $700 мільёнаў. Надзя Каткавец – гэта чалавек, які выкінуў смецце, магчыма, там ужо і мільярд. Якім чынам? Яна адказвала ад дзяржавы, ад Лукашэнкі асабіста, таму што гэта яго... у нас не жоўтая перадача, ведаеце, але гэта яго калісьці. І яна адказвала асабіста за гэтыя сродкі. І яны выкінулі біотэк 700 мільёнаў, гэта толькі укладанне, там гэта яшчэ без процентаў. І ён павінен быў зрабіць шмат грошай, а ён, наадварот, працуе ў страты. І гэты чалавек страціў гэтыя грошы. Яе паслалі ў адстаўку кудысьці ў інстытут профільнай акадэміі навук. Яна там сидела. Яна ў турме павінна быць. А яе прызначаюць на пасаду прадстаўніка прэзідэнта па Магілёўскай обласці. І яна довольная, сидіць. Ось такія справы у нас. Цяпер абасраныя у нас атрымліваецца не толькі каровы у холдынг камбінат купалаўскі абасрались, цяпер і людзі, якія 7 гадоў за дзяржаўны кошт, уліваючы год за годам грошы, спрабуючы нешта зрабіць, так і не зрабілі. У прынцыпе, здзіўляцца чаму? Не першы раз і не апошні раз. І паўтаруся, калі б гэта быў стартап. Лукашенко б сказаў сваім інвестарам, стартапер Лукашенко, прабачце, не атрымалася. Больш мы вашы грошы не будзем закапваць. Я б сказаў, яшчэ ёсць адзін нюанс, што стартаперы, конечно, кансультуюцца з тымі, хто ім дае грошы. І гэта ўсё магло б адбыцца раней. Інвестары яшчэ 6 гадоў таму маглі б сказаць, пабачыць і сказаць, давайте мы вось гэту лавачку згорнем, вот это не будзем ратаваць, вкінем грошы ў нешта больш перспектыўнае. Але тут так не працуе. Вот Лукашенко наўрад ці раецца з падаткаплацельшчыкамі, я б сказаў, дакладна не раецца з падаткаплацельшчыкамі наконт таго, куды укладаць іх грошы. Таму атрымліваецца мінус 600-700 мільёнаў і неразлічная лічба на гэтым на Купалаўскам. На эту саму. І такіх прыкладаў мы можам прыводзіць, як бы далей. За 30 гадоў ладно, это не адразу пачалося. Ладно, это пачалося не адразу, это пачалося там у канцы 2000-х, это ў сярэдзіне 2000-х пачалося, калі, я думаю, што дрэваапрацоўка была першая, недзе ў годзе ў 2007-м. Прыкладна тады ж, калі прыдумалі атамную электрастанцыю будаваць, вось, карацей, гэта пачалося прыкладна тады, калі было шмат расійскіх грошай, падавалася, што жыццё безвоблачная, эканоміка бясконцая, так все і будзе заўжды, і можна разгарнуцца. Разгортваецца. Вы маеце рацыю, але ёсць падрабязнасці. Глядзіце, напрыканцы 90-х было ж не так. Яны друкавалі разам, напэўна, з Пракаповічам, калісь тады яшчэ, друкавалі грошы, укідвалі сельскую гаспадарку і разганялі інфляцыю. Вы памятаеце гэту інфляцыю? 1000% была ў год.
курсу хадзіў, кожны год на ноліку хадзіў. І гэта была праца Лукашенко, ён не разумеў, што ён робіць. Але потым, в 99-м годзе, пачаўся рост цен на нафту. І мы памятаем, як гэты рост падцягнуў ВУП Расіі, і як у Беларусі пачаўся таксама эканамічны рост, які грунтаваўся менавіта на том, што Расія ўцягвае ўсе нашыя тавары. І вось было гадоў 7-8, калі было адчуванне. Ведаеце, Павел, гэта было адчуванне не толькі ў Лукашенка. Гэта было адчуванне ўсіх прадпрымальнікаў беларускіх, якія пачалі працу ў 90-х годах, аб тым, што яны схапілі Бога за нейкае месца. Можете самі напісаць у каментарах, за якое. Таму што тебе расце бізнес, у меня самога рост бізнес 30-40% у год. І он просто пёр. Можна было не лічыць затраты. Колькі ты выдатковаеш там на заробкі, на сыравіну, таму што цэны і сам па сябе рынок, ён все зжыраў. І вось менавіта ў гэты перыяд, тое, аб чым кажа Павел, там 2005, 2006, 2007, 2008 год, была вось гэта эйфарыя і ў Лукашэнкі таксама, таму што ён лічыў, што гэта ён так добра кіруе краінай, што это ён такі маладзец, што ўсе яго тэорыі яны працуюць. І нарадзіліся шмат вось гэтых праектаў, дрэваапрацоўка, тады же пачалася АЭС і ўсё астатняе. Яны рэалізоўваліся ў сярэдзіне 10-х гадоў, і эфекты іх, стратны эфект мы бачым зараз. Але гэта вось такі ланцужок, які цягнецца ад 2008 года у нашы дні. Гэта вельмі цікава, конечно. Карацей, я думаю, што гэта серыял у нас з вами. І, конечно ж, гэта не скончыцца ні заўтра, ні паслязаўтра. Это скончыцца, конечно, калі-небудзь. Плодотворныя ідэі стартапаў ад Лукашэнкі. Мы іх будзем, я думаю, назіраць, пакуль не скончыцца сам Лукашенко. Як бы, да, я так хацеў сказаць спачатку, што это не скончыцца заўтра ці паслязаўтра, может быть, і скончыцца, як бы, мы не ведаем. Ён, дарэчы, апошнім часам вельмі часта пра Бога пачынае. Вот Дождж сказаў, што будзе у Бога прасіць, і Мірзіёеву пра Аллаха. Нешта сказаў таксама вось падчас візіта. Карацей, нешта размову, так? Нешта рыхтуецца. Я б сфармуляваў. Нехта рыхтуецца. Но мы яго ў гэтым падтрымліваем. Вось, давайте далей. І калі ўжо я згадаў Мірзіёева і гэты эпізод з Аллахам, то быў іншы цікавы эпізод. Яны размаўлялі даволі доўга на даволі розныя тэмы. Там, як звычайна, вельмі шмат планаў. Тавараабарот паміж Беларусю і Узбекістанам трэба там павялічыць да 2 мільярдаў там долараў. Тавараабарот, дарэчы, это ж цікавая рэч. Конечно. Это як бы ніхто не разбіраецца, калі кажуць тавараабарот. Это мы ім. Я разбіраюсь. Да, мы ім, ці яны нам. Як бы, да, вот у нас тавараабарот з Кітаем вялікі. Так, ідзі, мільярдаў 5 уже. Да. Як бы атрымліваецца, это амаль все мы ў Кітае просто набываем. Але гучыць круто, да, тавараабарот 2 мільярда, там гэта ўсё. Але не гэта нас зачапіла, подцягнула у тых перамовах. Я вот попрошу показать відэа. Лукашенко сказал, что проблемы с водой в Узбекистане, проблемы с землей, трэба было б, каб паболей было зямлі. І вось яго план, яго мара, да, вот давайте послухаем. В Узбекистане воды не хватает. Да и земли желательно, чтобы побольше было. Ну, у нас в Беларуси это есть. Не хватает порой рабочих рук. Так мы мечтали бы, чтобы именно узбекские люди с семьями приезжали в Беларусь, поселились здесь, получили помощь здравоохранения, если нужно образование, и развивались. Нам это очень нужно для того, чтобы не пустела земля белорусская. Вот, может быть, я ж кажу, может быть, вернуть беларусаў, якія з'ехалі з Беларусі? Не. Хаця дзеля справядлівасці Лукашенко кліча. Вот дактароў, напрыклад, недавно клікаў. Але параўнайце вот тое, як клічуць узбеков в Беларусь с семьями. То у нас, калі ласка, вода, земля. І як лічаць дактароў?
Ну вы ж там стаміліся ўжо анучамі подлогу по нам мыць, да, ну приезжайте, типа, уже вяртайцеся, так і быць, мы вас тут, можа быць, прымем, да. Слухайте, вот наконт я пропустил гэты момант, як узбеки стали вот нашими, ну да, больше нашими для іх, вот для этих людей, вот такие сидят за этим столом, да, узбеки, да. Чым беларусы з сем'ямі, таксама з сем'ямі, якія выціснутыя з краіны. Что адбываецца ўвогуле? Я пропустил этот момент, там яшчэ пакистанцы былі паміж беларусамі і узбекамі яшчэ былі пакистанцы. Что-то не срослось. Ну, наконт дактароў, конечно, ведаеце, у меня есть некалькі знаёмых дактароў, якія зараз у Польшы, і тое, што яны прайшлі, каб подтвердить диплом, каб мову подтвердить, да, это было цяжка, але зараз я не могу себе уявіць чалавека, які атрымлівае 4000 евро спокойно у месяц за свою працу, и працуе по 8 гадзін, і ему ніхто не пісает голову как бы разнымі глупствамі, каб ён з нейкай нагоды, па нейкай прычыне вырашыў, што яму трэба вярнуцца там некую дзяржаўную больніцу. Я себе не могу просто уявіць гэтага чалавека. Гэта, магчыма, было бы, ведаеце, на першыя паўгады, калі людзям было сапраўды цяжка, так? Але калі яны прайшлі уже гэты путь, ніхто не вернецца, толькі будуць да родных прыязджаць, калі будзе такая магчымасць, і ўсё. Гэта страта для Беларусі, конечно. Вось, наконт жа узбекаў, ведаеце, якое становішча. Вось, калі мы кажам пра нейкіх пакістанцаў, ці пра М'янму, ці пра нешта іншае, ну, адразу зразумела, што нічога не будзе. Ну, просто нічога не будзе, таму што гэта зусім іншая культура. І калі б у нас была розніца з заробках, ведаеце, калі б мы ім таксама прапанавалі там 3-4 тысячы еўра на нейкім заводзе, на нейкай вытворчасці, так, то яны б, конечно, паехалі, як едуць яны ў Захадную Еўропу. Але ж мы прапануем не вельмі адрознічаць умовы ад таго ж самого Узбекістана, і яны не паедуць. Пакістанцы не паедуць. А вось наконт узбекаў, ведаеце, я тут не тое, каб падтрымаю Лукашенка, але я скажу, што ў гэтым сэнса значна больш, чым з Пакістаном. Чаму значна больш? Па-першае, прайшло 32 гады, але ўсё ж такі ментальна мы жылі ў адной краіне. І шмат хто з узбекаў все яшчэ сталого, конечно, ўзросту, не так уже з маладымі, но все яшчэ размаўляюць па-расійску. Па-другое, Узбекістан адрозніцца ад Беларусі, ведаеце ў чым? У Беларусі сярэдні ўзрост насельніцтва 43 гады. У Узбекістане, калі у мяне памяць працуе добра, там прыкладна 27 гадоў. У Узбекістане вельмі маладое насельніцтва, яно хутка расце, і зараз у Узбекістане 35 мільёнаў чалавек жыве. На так, сапраўды невялікай таком кавалачке землі. 35 мільёнаў чалавек, вельмі маладое насельніцтва, постсавецкая некая агульная ментальнасць, яна разыходзіцца за 30 гадоў, але не вельмі далёка. І ўзровень заробкаў зараз $500 у сярэднім у Узбекістане. Але я звярну увагу на гэтыя самыя $500, таму што калі вам кажуць, што мы клічам вас на беларускую вёску, то, конечно, на беларускай вёскі няма нейкіх $500 заробка стабільнага. Няма. Я нагадаю, што не так даўно мы размаўлялі ў гэтай студыі, прыкладна месяц таму, што номер з пакістанцамі, якіх запрашалі на беларускую чыгунку, ён зламаўся менавіта ў гэтай часцы. Таму што беларуская чыгунка прапанавала што-то калісьці, каля 1000 рублёў, а тая установа, там, агенцыя, якая шукала гэтых пакістанцаў, напісала, слухайце, 1500 нетта, чыстымі на рукі, плюс цана пераезда. Вось. І таму у Беларусі вось тыя самыя вакансіі, на якія шукаюцца людзі, яны не па $500. Гэта не тое, з-за чаго чалавек з Узбекістана будзе рады паехаць. Але на што я павінен звярнуць увагу? У меня ёсць знаёмыя ў Мінску, і они, канешне, зараз кажуць аб тым, што яны бачаць узбекаў. Бачаць узбекаў у медычных установах, у таксі і ў нейкіх іншых месцах, канешне, не на сяле, не на вёскі, не у сельскай гаспадаркі, і нейкі поток, не той поток, які можа, некая плынь, не тая плынь, якая можа вырашыць беларускія праблемы з недахопам працоўных рук, але гэтая плынь з Узбекістана сапраўды ёсць. Але на тыя месцы, дзе
Ну, как бы не дзяржаўны там $300, за $300 ніхто не будзе працаваць, ну, менавіта таму яны і вакансіі, таму што там вельмі малыя грошы, таму што там такія вельмі недобрыя умовы. Таму некаторы патэнцыял у гэтай ідэі сапраўды ёсць, але тады, калі мы кажам на ўсё ж такі на больш-менш прыстойныя заробкі. За кошт гэтага рашыць агульную праблему Беларусі, канешне, немагчыма. Тут у мяне некалькі заўвагаў, як звычайна Александр. Ваша класная думка про тое, што дактары больш зарабляюць, чым ім могуць сёння прапанаваць у Беларусі. Так, можа быць, Лукашенко таму і так пагарліва да іх звяртаецца, таму што ён разумее, што узбека на беларускія грошы можна паклікаць, і ёсць шанс, што ён прыедзе. А вот доктара, які з'ехаў і цяпер працуе, немагчыма. Таму то бок няма сэнсу яму нават прапаноўваць нешта, да? Так. Вот такая вот лукашэнкаўская вот вынік вот гэтага вот правлення, да, лукашэнкаўскага, што доктару, які з'ехаў за мяжу, уладкаваўся там і пачаў працаваць, ён уже не можа нават нешта, нейкую прапанову зрабіць нармальную, каб той вярнуўся. І таму да узбекаў можна з усёй павагай, а гэта ж все роўна не вернуцца. Іх можна як бы абвяшчаць там палацёрамі, абражаць, маляваць карыкатуры пра тое, як яны на каленях паўзуць праз там літоўска-беларускую мяжу. Ну, вот это ёсць, конечно, да, полно. В этих всяких мінскіх правдах. Вось. А другое, што я хацеў вам сказаць бы, так пакістанцам-то прапаноўвалі крыху большыя заробкі, чым беларусам. Тут яшчэ прикол у тым, што былі скаргі ад беларусаў, якія працуюць на тых же самых месцах, што як бы, а чаму вот нам столькі, а ім столькі? Да? А таму, што вы маеце рацыю. Просто так зняцца з Пакістана, прыехаць і зарабляць амаль столькі ж, колькі ў Пакістане, так чалавек думае, нафига. Да. Типа, я лепш дома поживу. Як бы, конечно, ну там, в Пакистане не очень идеально. Сформулюю гэта так. Але, ну, там в Беларусі вообще хер ведае што. Як бы, да? Вось. І вот згодны я з вами наконт таго, што, конечно, я не ведаю, гэта праз агульнае савецкае, вот савецкі это трек, да, мінулае, але, канешне, людзі з Узбекістана бліжэй да нас і ментальна, і ну, яны, конечно, абсалютна іншыя, это іншая культура, там, звычкі і гэтак далей. Вось, ну, але ўсё ж такі знайсці з імі нейкае паразуменне. Я думаю, што там рускамоўны, хутчэй за ўсё, рэгіён. Вось, і ну, беларусам будзе неяк прасцей. Так што, выснова, што ёсць шанс на узбекаў з сем'ямі, да? У гэтай ідэі ёсць некаторы патэнцыял. Ну, вот гэта цікава. Нарэшце, нейкі стартап, які можа стрэліць, да? А я вам скажу, Александр, што вельмі трэба, каб гэты стартап стрэліў, таму што я ўжо згадаў даныя па нараджальнасці. Коэфіцыент нараджальнасці ў Беларусі. Да, не ведаеце, бачылі іх вы? Бачу. Я ж працаваў з гэтым. Значыцца, коэфіцыент... Мінск 0,63, да? 0,67 в Мінске. А па Беларусі коэфіцыент нараджальнасці 1 коска, 0,26 тысячных. Гэта... Тысячных, зверніце увагу, не сотых, а тысячных. 0,1 коска, 0,26. То бок. Я так разумею, что такое коэфіцыент нараджальнасці? Колькі дзяцей на одну жанчыну, так? Але, Павел, калі вы дазволіце, я бы жадаў так на хвілінку трохі назад, а потом вернуцца да гэтага момента. Ну, конечно. Таму што гэта вельмі важна. Чаму Лукашенко ненавідзіць тых дактароў, якія з'ехалі? Гэта экзістэнцыйная, філасофскі ненавісць. Чаму? Гэтыя людзі, якія самі зрабілі тое, што яны жадалі. У яго вся канцэпцыя «я вялікі, я дзяржава, я табе нешта даю, а ты павінен толькі быць удзячны». А гэтыя людзі, якія жывуць у іншай канцэпцыі. Я сам,
гэта зусім, і гэта тое, што не ўкладаецца ў яго жыццё, у яго ўяўленне о свеце. І гэтыя людзі, дактары, гэта вельмі добрая праява, як яны самі вырашылі свой лёс. Прыехалі, вывучылі мову, пачалі працаваць і плявалі на яго. І таму гэта ненавісць не тое, как бы, ведаеце, яна не разлічаная ў грашах. Гэта ненавісць экзістэнцыйная к людзям, якія не прападкаваліся ім. Гэта тое, што я хацеў заўважыць. А зараз пра нараджальнасць. Ведаеце, вось ёсць коэфіцыенты якія. Вось можна пралічыць нараджальнасць, палічыць колькасць дзяцей, якія нарадзіліся ў мінулым годзе, а ў мінулым годзе была найменшая я, напэўна, магу сцвярджаць, што найменшая за весь час вылічэння нараджальнасці ў гісторыі Беларусі. У гісторыі Беларусі. Не проста ў стагоддзі 21, не ў 20 стагоддзі, не нейкім там асобным чынам, а ў гісторыі Беларусі меней, чым 55 тысяч дзяцей на гэтую краіну, на гэтую тэрыторыю не нараджаліся ніколі ввогуле. Гэта найгоршы год. Вы можете взять гэта 55 тысяч дзяцей, падзяліць на ўсё насельніцтва Беларусі, атрымаеце нейкі коэфіцыент 9 мільёнаў на 9 мільёнаў афіцыйна. Можете палічыць на жанчын, можете палічыць на жанчын ва ўзросце ад 18 до 45 гадоў, атрымаеце розныя нейкія лічбы, якія будуць параўнальныя з іншымі краінамі. Але той коэфіцыент, які прапануецца вось такім чынам палічаны, гэта коэфіцыент ферцільнасці, які кажа нам пра будучыню, што калі зараз вот такая нараджальнасць, як зараз, будзе і далей, то на одну жанчыну у нас будзе 1,3 дзіцёнка. А ў Беларусі, в смысле, а ў Менску на одну жанчыну будзе 0,7, то бок на 3 жанчыны 2 дзіцяці. Колькі нам патрэбна, каб насельніцтва ў краіне не падала? 2,2. Гэта разлічаная лічба. Не проста 2, а 2,2, таму што людзі паміраюць до таго, як яны пачынаюць ражаць іншых людзей. Так атрымліваецца калісьці. Вось таму 2,2. Калі вы запытаеце, як у свеце? У свеце по-рознаму. У свеце ўсё яшчэ Афрыка і Азія яшчэ пруць вверх, але Еўропа і іншыя краіны ідуць уніз, і мы не адныя з сітуацыі, калі у нас падае насельніцтва, але мы найгоршыя з сур'ёзных краін, больш-менш вялікіх. Горш, чым у нас у Карэі, паўднёвай вельмі малая нараджальнасць. У Китаі зараз вельмі малая нараджальнасць. Кітай, дарэчы, б'е ў званы, і вось гэта палітыка одно дзіця на сям'ю, яна адмененая ўжо. І уявіце себе, паважаныя гледачы, у свеце ўсяго 213, нема дакладнай лічбы, таму што розныя 200 краін. 200 краін, так? Сярод іх больш-менш буйныя будуць 70-80, больш-менш заўважныя, таму што шмат краін, якія там, карлікавыя, так? Невялікія, так? Это не абраза. Это не абраза, просто гэта памеры. Агульна прыняты тэрмін. Мы не можам, ведаеце, параўноўваць себя з выспамі Зелёнага мыса, хаця зараз вельмі жадалось бы пабачыць нас такімі, як яны, ці з Кюрасау, ці з выспамі там Сен-Вінсент і так далей. Всё ж таки у нас 9 мільёнаў краіны, так? І вось сярод гэтых 70-80 краін мы ззаду, трэці с нараджальнасцю. Са ўсей гэтай адсутнасцю гей-парадаў, адсутнасцю прапаганды ЛГБТ, скрэпамі праваслаўнымі разам з расійскай царквой, з Качанавай, канешне. Мы трэці ззаду. І гэта катастрофа, таму што калі вы паглядзіце на еўрапейскія паказнікі, яны таксама недобрыя. І таксама Еўропа страчвае насельніцтва. Але сярэднееўрапейскі будзе прыкладна, калісьці там некалькі гадоў таму было 1,56. Зараз, напэўна, будзе трохі менш яшчэ, але будзе там каля 1,5. Ведаеце? У Нідерландах, там, дзе росквіт гей-прапаганды, там, дзе 25 гадоў рэгіструюць гей-шлюбы, і там, дзе ўжо там 20 з чымсьці гадоў можна дзяцей усынаўляць гэтыя сем'і, там агульны коэфіцыент нараджальнасці 1,6. І не за кошт таго, што там шмат мігрантаў, я глядзеў лічбы, не за кошт таго. Яны ражаюць значна больш, чым мы. Так вось гэта прагнозны паказнік, если будзе як зараз, колькі дзяцей будзе на одну жанчыну. Да чаго гэта прыводзіць? Гэта прыводзіць, па-першае, да таго, што у нас пенсійная сістэма праз 10 год просто будзе не спасобна выконваць свае абавязкі.
гэта будзе прыводзіць да таго, што, канешне, у нас будзе пад насялення, той тэмп, якім казаў Павел, канешне, ён не такі жудасны, не так хутка гэта все адбываецца так, але ўсё ж такі падзенне на мільёны і мільёны на працягу там 25-30 гадоў, канешне, прагназаваны. Есть ускосны эфект, ведаеце, якой, і калі Беларусь стане дэмакратычнай, у нас же не падымецца нараджальнасць адразу. Так же не будзе. І калі у нас будзе адчыненыя граніцы, межы, так, і у нас з беларускім паспартам магчыма будзе працаваць у Захаднай Еўропе, то у нас з'едзе яшчэ мільён з працаздольнага насельніцтва. Ну, таму што розніца ў 3 разы паміж заробкамі, гэта будзе яшчэ адна удар. І Беларусь, канешне, вымірае. Ну, памірае Беларусь. Беларусь гэта, ну, Лукашенко зрабіў тое, што ён зрабіў. Магчыма было зрабіць па-іншаму, конечно, магчыма. Па-першае, не трэба было выпіхиваць столькі народу з краіны дзеля ўтрымання собственнай улады. Па-другое, канешне, у нас няма ніякай сацыяльнай падтрымкі. Калі вы паглядзіце, колькі у Польшы плоцяць сем'ям, колькі плоцяць за дзяцей, гэта розніца, ну, на 2 парадку. За кошт дапамогі дзяржавы кожны месяц польская сям'я можа плачваць вот еду там как бы 200 евро ў месяц. 200 евро за месяц. 2400 евро за год. До 18 годов. До 18 годов усім, незалежна ад таго, якая у тебя сама. Беларускі капітал, які выдаецца 10 тысяч, здаецца, да, было. Я там перастаў сачыць, але мне здаецца, што 10 тысяч, прычым гэта мусіць ляжаць. Гэта не тое, чым ты можаш карыстацца. Толькі пару гадоў таму, здаецца, прынялі папраўкі, згодна з якімі на пэўныя рэчы можна здымаць часткі гэтага мацярынскага капітала. 10 тысяч. У палякаў 10 тысяч за першыя 4 гады атрымліваецца выплачваецца. А это не все, да, яшчэ плюс 300 да школы, там, яшчэ з падаткаў па 1000 злотых можна, то бок 250 недзе долараў, да, вяртаць, да, калі у цябе ёсць дзеці на кожнае дзіця, ну, это за год, ладно. Яшчэ бесплатныя лікі да 18 гадоў. Карацей, ну, у нас у Беларусі няма ніякай сацыяльнай падтрымкі нараджальнасці. Есть только вот это бла-бла-бла. Ну, мы вот, Александр, с вами, ну вот в Польше добро, в Беларуси дрэнна. Слухайте, ну, видите, калі было дрэнна, давайте поразмаўляем калісьці аб тым, што дрэнна ў Польше, калі нам надо адцягнуць маятнік. І што добра ў Беларусі. Так, і што добра ў Беларусі. Але мы кажам пра нараджальнасць, ну тут как бы, ну куды ни паглядзі, ну гэта праўда. Ладно, даб'ю тэму, што добра ў Польше. На мінулым тыдні вось на гэтым, які сыходзіць, была навіна пра тое, што 5773 тонны польскіх яблак было ўвезена ў Беларусь за чэрвень 2026 года. 5773 тонны. Я пагуглил. Сярэдні яблык, да, вот там такого нормального памеру, вялікі весіць 200 граммаў. Гэта азначае, што на кожнага беларуса, уключна з немаўлятамі, у якіх няма зубоў, і пенсіянерамі, у якіх таксама яшчэ можа кого-нибудь ёсць. Карацей, па 3 яблыкі на кожнага жыхара Беларусі. Вот я таксама такія моманты, як бы, это мы не... Польскі, варожы з несяброўскай краіны, з якой нельга просто. Это краіна, якую прапаганда палівае кожны дзень, про тое, што там у крамах хлеб падаражэў в 3 разы за месяц. Там, карці, вот все в этой Польше адбываецца просто некая катастрофа. І пры гэтым по 3 яблокі на кожного человека за 1 месяц. У Беларусі вот, ну, краіны-то, вот суседнія, вот Брэская вобласць Польши, вот там в Беларусі, вот Люблінскае там воеводство Польши, да? Чаму яблокі даводзіцца вот праз гэту мяжу весці? Чаму яны не растут тут, а растут тут? Вельмі вам как бы такие, ведаеце, у меня был сябра у колонии, забойца, вельмі інтэлігентны чалавек. І ён мяне навучыў ужываць слово артаганальны. Адказ мой будзе вам вельмі артаганальны. Так. Адказ на гэтае пытанне той же самы, як адказ на пытанне, чаму Беларусь не абыграла Бразілію на гэтым тыдні 2-0 на чэмпіянаце свету по футболу, а гэта зрабіла Норвегія. У Норвегіі жыве 5,5 мільёнаў чалавек. Гэта вельмі
паўночная страна, там вельмі холодна. Да. Там няма ніякіх моў для развіцця футбол і няма такой увагі дзяржавы, як у Беларусі Да футбола. да футбола. Нема. Я б не здзівіўся, калі б і в хоккей там неяк. І в хоккей тоже гэтым разам нармальна загралі. Але ёсць Холланд, які сусветная зорка і кладзе болт на ўсіх. Есть шмат гульцоў, якія гуляюць у сусветных чэмпіянатах. Есть сістэма, якая працуе уже 20 гадоў, якая выгадавала гэтае ўсё пакаленне, і есть розум, з якімі не падыходзяць да гэтай справы. Я разбіраўся, у чым розніца, тому што мне было вельмі цікава. Малая Норвегія б'е Бразілію не таму, што неяк выпадкова, а на класе. Яны пабілі іх на класе. І ёсць вось тое ж самае у нас з яблыкамі. 5 гадоў таму Лукашенко загадаў закласці сады, каб прыпыніць гэтае набыццё варожых яблычак гэтых. Як так? І нічога не адбылося. У Польшы вось гэта вырошчванне яблык – гэта бізнес, гэта складаныя тэхналогіі, гэта шмат грошай, гэта яна, Польша, мне падаецца, трэцяя па экспорту яблык у свеце, і ў выніку тое, па якому кошту Беларусь купляе яблыкі ў Польшы, гэта танней, чым вырасціць беларускія яблыкі. Звярніце ўвагу, вырасціць беларускае яблыка зараз даражэй, чым купіць яго ж ўжо з прыбыткам польскім у Польшы. Таму што ёсць школа, гэта той самы адказ, як у Норвегіі. Ёсць школа. Паспяховы поспех. Ёсць школа, ёсць розум, ёсць шмат дзесяцігоддзямі праца. З наскоку мы яблыкі вырошчвалі стагоддзямі, не вырошчвалі, таму што вы вырошчвалі яблыкі малыя, дрэнныя, з гэтымі паразітамі, якія ляжаць 2 месяцы. На компот. Не, на компот вы вырошчвалі. Таму яблычку рознь. І пакуль мы будзем купляць польскія, нягледзячы на ўсе заявы, не так даўно замміністра сельскай гаспадаркі зноў выбесіла мяне. Ведаеце, як з Лукашэнкам, так, ты спадзяешся, што чалавек, які працуе на нейкай пасадзе, у нейкім міністэрстве, нешта разумее ў тым, аб чым ён кажа. Яна на нейкім форуме расійскім заявіла, што мы вось праз 5 гадоў ввогуле нічога з прадуктаў харчавання не будзем купляць у несяброўскіх краін. У тым ліку яблыкі польскія не будзем купляць, у тым ліку і рыбу. Вось, ведаеце, вось левая рука не так жалкая, як правая. Да? Вось праз 5 гадоў, калі мы будзем гэтай студіі, калі мы не будзем купляць у несяброўскіх краін, я адпілю. Вось будзе піла 8, я себе адпілю руку, калі гэта адбудзецца. Чаму я так упэўнены? Таму што Беларусь купляе 200 з ліхерам тысяч тонн у год рыбы. І 90% гэта ўсе несяброўскія краіны, бо няма сяброўскіх, у якіх есть рыба. Александр, давайте я унесу у гэтую вашу прамову важную папраўку. Калі праз 5 гадоў раптам несяброўскія краіны ўжо стануць сяброўскімі, то руку піліць тады будзе не трэба. Давайте намовімся на гэта. Слухайце, пра 5 канцэпцый Беларусі мы не паспеем сёння ўжо. Давайте закінем гэты анонсік і на наступны раз. Можа быць, вы здымеце ўжо відэа на канале, якое мы зможам абмеркаваць. Сябры, пра 5 канцэпцый Беларусі ў наступную пятніцу. Тады рыхтуйцеся. Рыхтуйцеся. Прабачце, сёння мне падаецца... Зацягнулі нас такія эканамічна-дэмаграфічныя тэмы сёння, і насамрэч яны былі важныя. Ведаеце, ўсё ж такі гэта то, у чым у меня ёсць нейкая экспертыза, таму я себе дазваляю быць такім, так. Ну што, сябры, дзякуй, што глядзелі, дзякуй, што былі з намі, што задавалі пытанні, дзякуй за вашы лайкі. Пабачымся праз тыдзень. Да пабачэння. Дзякуй, да пабачэння.